Гэта падкаст «Беларускі куток». Тут мы размаўляем з беларусамі і беларускамі, больш даведаемся пра жыццёвы досвед, хобі і свет вокал нас. І галоўнае, не саромемся задаваць нават самыя дурныя пытанні. Сёння з вами Алесь, Зміцер, Воля і Маша. Так, сёння у нас новы госць, яе завуць Маша. Маша, насамрэч, вельмі цікавы чалавек. Я зараз раскажу спіс тым, кім яна працавала, і вы ўсе чмураеце разам з намі. Па-першае, яна была артыстам на хадулях, рэпетытарам дзетак па мастацтве, і зараз яна працуе ілюстратарам. Я штосьці забыў? Ха-ха, ты забыў амаль усё. Гэта толькі 3 з даволі доўгага спісу, таму што я яшчэ была фітнес-трэнерам. Яшчэ я была тэхнікам, тэхнолагам, архітэктарам, кім яшчэ дапамагала у швейным атэлье. І яшчэ нешта рабіла. Яшчэ рабіла тэхнічную дакументацыю для скважын для вады. Адшмураць. Я дакладна не ведаў увесь спіс. Як вы бачыце, у Машы быў доўгі цярністы шлях да яе працы зараз, а мы яго запрасілі як ілюстратара. Ну так, таму што яшчэ я была і тым самым чалавекам, які піша несапраўдныя каментары. І у той жа час я пісала адукацыйныя праграмы для Mars Terraforming. Гэта даволі вялікая праграма для дзетак у асноўным. Про тое, што такое Марс, як там мажліва ці немажліва выжыць, што для гэтага трэба. Вось, і там моя частка была таксама. Слухай, маё пытанне, якая павінна быць адукацыя, каб займацца архітэктурай, нейкім рэпетытарствам, яшчэ тэхнік, тэхнолаг, бурэнне скважыны, ўсё вось гэта такое. Архітэктурная адукацыя. То бок, гэта нейкая, ўсё ж больш звязана з будаўніцтвам. Так, з праектаваннем, не з будаўніцтвам, з праектаваннем, і таму я даволі добра умею чытаць карты, мапы. І розныя тэхнічныя схемы і пазначэнні, які гэта грунт, што там ёсць. Таму я гэта магу тэхнічна рабіць. Я ведаю, як арыентавацца ў гостах, як гэтым карыстацца і як зрабіць гэта правільна. І ты заўсёды была некая фігура мастацтва, ці ты гэта раскрыла ў сабе праз шмат такіх прац? Не, насамрэч з дзяцінства ўсё гэта. Таму што недзе ў 3,5 мае бацькі аддалі мяне ў дзіцячую студыю. Па суботах я хадзіла, мёрзла і малявала. Вось. Пасля была школа, гэта звычайная школа, але ў нас быў клас з накірункам такім, таксама з ІЗО, з мастацтвам. Гэта было да 5 класу. Потым была іншая школа, і ў 6 класе я пайшла ў дзіцячую мастацкую школу. Там 5 год. Пасля архітэктура БНТУ. І вось пасля, там, праз некаторы час графічны дызайн, і пасля яго ілюстрацыя. Ввогуле, як вы зразумелі, мы сёння будзем шмат размаўляць не пра пілатэс, не пра інжынерныя навукі, а пра мастацтва, таму што зараз асноўная праца Машы — гэта мастацтва, яна ілюстратар. Таму мы запрасілі паразмаўляць з такім вось адзінарогам, который зарабляе грошы мастацтвам. Плюс Маша яшчэ вельмі круты арганайзер, яе можна складаць алоўкі, і яна арганізуе скетч-сустрэчы ў Вільні. Так што слухайце адбіўку, і мы пачнем. Беларускі куток. Пум-пум-пум-пум. Пум-пум. Пілатэса не было. Пілатэса не было. Я працавала фітнес-трэнерам. А вокалі ты ведаеш людзей, которые як бы прыйшлі вось у заробак мастацтвам, і яны ніколі не былі з дзяцінства мастацкімі такімі людзьмі? Таму што вось я звычайна чую гісторыі, што людзі з самого нараджэння неяк цягнуліся да гэтага, а вось каб было неяк наадварот.
Не, такіх прыкладаў шмат. Я не памятаю імёны, але я дакладна ведаю, бо я падпісана на такіх людзей у Інстаграме, і далёка не ўсе з дзяцінства малявалі, ці у некага там бацькі, таксама мастакі. Не. Гэта ўсё, паў-на-паў. Хто так, то так. То бишь, у тэорыі магчыма стаць там мастаком дзесьці ў 70 гадоў. Канешне. Все дзверы адкрыты, не хвалюйцеся. Слухачы за 70, у вас ёсць магчымасць. Не, гэта я не хлужу, гэта сапраўды так. Гэта ўсё магчыма. Тут не патрэбна нейкія фізічныя здольнасці, якіх, магчыма, у сталым узросце не будзе. Не, тут ўсё добра. Што хацеце, то і рабіце. А як ты думаеш, што патрэбна для таго, каб пачаць рабіць мастацтва? Мастацтва ці маляваць? Менавіта маляваць. Сёння мы будзем разглядаць. Глядзі, не ўсё тое, што намалёвана, гэта мастацтва. Я з тобой згодна. Гэта будзе ў мяне такое пытанне, як атросніць малюнак ад мастацтва. А калі чалавек менавіта хоча маляваць і рабіць, што нейкі арт-аб'ект, яму патрэбныя нейкія крыніцы натхнення, яму патрэбны нейкія якасці персанальныя, ці гэта, мабыць, інструменты. Так, па сутнасці, як я лічу, патрэбна толькі 2 пункты. Першае – это маляваць, а другое – гэта аналізаваць іншыя творы. Гэта для пачатку, таму што ты можаш пачаць маляваць і будзеш маляваць, і нічога не зменіцца. Але, калі ты пачнеш аналізаваць свае творы і творы іншых, то ты ўбачыш, чым тваё адрозніваецца ад таго, што табе падабаецца. Ці чаму менавіта гэты малюнак выклікае такія пачуцці ў мяне. І выпісваеш тэхнічныя элементы. Напрыклад, не ведаю, вось я зараз бачу нешта, і там такі прыемны колер. Такі, колер, окей. Ці на нечым даволі цёмным ёсць адна нейкая там кропачка, і яна яскравая, бліскучая. То бок тон. Такі, аналізуеш, окей, ўсё цёмнае, гэта маленькая кропачка. То як суадносіцца вялікая колькасць цёмнага і маленечкая колькасць светлага. Добра, паспрабую. Як-небудзь у сваім там выкарыстаю. І так пра кожнае. Чаму ад аднаго малюнка ты на яго глядзіш такі, як зараз спакойна, стабільна ўсё стала на душы. А ад іншых такі, не. Зараз я ў нейкім эмацыйным такім раздрае. Нешта не то, нейкі, хіба дэкаданс. Таму што там, напрыклад, вось гэта, я лічу, што зараз упадзе на мяне. Знаеш, яно нестабільнае. Чаму яно нестабільнае? Таму што, выгляд, такі рух за кошт вось гэтых ліній. Такі, добра. Карацей, усё прааналізаваў, паспрабаваў. Хаця б адно нешта. Можна пачынаць рабіць копіі нейкіх прац, якія табе падабаюцца, але выключна ў навучальных мэтах. Толькі ў навучальных, і гэта нават калі некуды і выкладаеце, то абавязкова пісаць, што вывучальныя мэты і аўтар такі-такі. І калі ты гэта робіш, то ты таксама нешта вывучаеш, бо табе трэба падабраць, табе трэба прааналізаваць, і ты менавіта праз гэта ты расцеш. Вось, таму маляваць і аналізаваць. То есть першы крок – гэта навучыцца працаваць з рэферэнсамі, атрымліваецца? Так. Рэферэнс і з натуры гэта таксама, быццам бы рэферэнс. Таму так, навучыцца з гэтым працаваць. А ввогуле ёсць нейкая літаратура, можа нейкая тэорыя аб тым, як гэта робіцца, можа там ёсць розныя тэорыі? Ёсць даволі шмат літаратуры пра акадэмічнае маляванне і пра то, як працуе колер, каларыстыка, і пра тон, і пра свет, і пра то, як будаваць
тое, што ты малюеш. Але гэта не заўсёды патрэбна. Некаторыя проста праз гэты аналіз ўжо разумеюць, і гэта ўсё як трэніроўка. Напрыклад, ты нешта каштуеш, і ты такі, вось гэта салёнае, а гэта трошачкі яшчэ. І ты ведаеш, колькі трошачкі. Але ты чытаў колькі? У грамах. Ты вагі дастаеш? Не. Бо ты ўжо проста за конт сваёй практыкі ведаеш гэта. Тое самае ў малюнку. Ёсць шмат літаратуры, дуже шмат. Не ведаю, не назову нічога, бо гэта ўсё вельмі індывідуальна. Але можна без гэтага. Слухай, то вось маё пытанне такое. Так падаецца, што пры добрым аналізе, пры добрай, нейкай такой працы, калі ты сам робіш і разумееш, што ты робіш і чаму так атрымліваецца, то выглядае, як навучыцца маляваць можа кожны, што гэта не нейкі навык, які ёсць толькі ў некаторых. Так, і пытанне? Так гэта ці не? Так, канешне. Окей, а наступнае пытанне, і з чаго трэба пачынаць, калі вось, чалавек умее толькі палка-палка агуречак, вось гэта вершына мастацтва? Залежыць ад таго, што ты хочаш. Напрыклад, калі ты хочаш вось гэты кубак, які зараз стаіць перад табой, намаляваць так, як ён выглядае, то гэта проста матэматыка. Табе трэба вывучаць і глядзець, сколькі разоў, напрыклад, шырыня кубка укладваецца ў вышыню. Палічыў, гэта дуже надта простая матэматыка. Потым, напрыклад, да якога месца яно вертыкальнае, да якога пачынаецца скруглення. Окей, зрабіў. Дзе там вада сканчваецца? Таксама палічыў, колькі раз вось высота той часткі з вадой укладваецца ў агульную вышыню. Ёсць. І пераносіш. І ўсё. Гэта калі ты хочаш, напрыклад, проста, каб гэты аб'ект у цябе быў намаляваны менавіта такім, як ты яго бачыш. Калі мы кажам пра форму. Пра колер таксама ёсць методыкі, там не матэматыка, але таксама не складана. Можаш паспрабаваць бачыць, калі не разумееш, які... Сапраўды, не заўсёды вачыма разумееш, што гэта за колер. Бо вочы звязаны з мозгам, і ён ведае, што, напрыклад, шкло, яно празрыстае ў данным выпадку. І як я намалюю празрыстае. Але, калі мозг перашкаджае, робіш здымак, вельмі яго прыбліжаеш, і там бачна, што за колер. Трэба нейкія старыя сувязі між вачыма і мозгам трохі перарабіць, каб ён навучыўся па-новаму. Скура на чалавеке не заўсёды ружовая. Нават калі мы кажам пра маю скуру, так? Усё залежыць ад святла вакол і ад таго, напрыклад, каля мяне белы аркуш паперы ці шэры. Гэта таксама ўсё будзе відна, але гэта трэба аналізаваць. Добра, а вось, напрыклад, самае галоўнае, што гэта нейкая, мабыць, нават не рэалістычнасць, а нейкай адзіны стыль. Калі ты пачынаеш нешта маляваць і думаеш, буду рабіць неяк як скетч, але ты зрабіў скетч толькі, напрыклад, ручку ад кубачка, але ўсё іншае выглядае неяк вельмі абыякава, што нешта ў адным стылі, нешта больш рэалістычна, як вось на першых кроках вытрымліваць гэты адзіны стыль. Ніяк, не чапаць сябе. Дай сабе час. Ты пачаў, ручка ў адным стылі, ўсё астатняе ў іншым. Ці ў іншых. І добра. Другі раз паспрабуй намаляваць. Як атрымаецца? Трэці, чацвёрты. На жаль, толькі чакаць. І ўсё. Чакаць і рабіць. І атрымліваецца, толькі з часам можна знайсці свой жанр у тым, якім табе камфортна? Так, але гэта не будзе назаўжды.
Ну, глядзі, я ведаю, што пытанне пра стыль, пра жанр, гэта заўсёды такое, як яго адшукаць, як гэта, што гэта, у кожнага павінен быць свой. Але калі глядзець на так жа мастакоў, на якіх мы заўжды арыентуемся, то ёсць розныя перыяды, навучальны, студэнцкія нейкія, замалёўкі адным стылі, потым амаль заўжды была класіка, фотарэалізм, усё гэтае, пасля ўжо нейкія там эксперыменты і штосьці атрымліваецца. І тое самае ў нас, таму што, табе не патрэбна яго шукаць. Трэба проста яго пачуць, які ён ёсць, бо ён складаецца проста з цябе, з таго, што ты ў звычайным жыцці любіш. Чай ці гарбату, з якога кубка, як ты любіш апранацца, якія тканіны ты любіш, абцасы альбо кросы. Што там далей? Гэта ўсё, твой стыль. Ён у цябе ёсць, у цябе ёсць свой густ ва ўсім. Нават калі ты нешта не бачыла ніколі, табе паказваюць, падабаецца, не? Так, значит, не твоё. І тое самае з маляваннем і з гэтым стылем. Спрабуеш, калі навучаешся, малюеш спачатку, як яно ёсць, напрыклад. Робіш нейкія скетчы, робіш нейкія копіі, напрыклад, працуеш з рэферэнсамі. Нешта падабаецца, нешта не. Альбо, напрыклад, падабаецца ўсё, але не ўсё атрымліваецца. Гэта як у мяне з абцасамі. Вельмі люблю, як выглядаюць, але ніколі, спадзяюся, не буду хадзіць на іх. Не маё. Люблю глядзець, не люблю для сябе. І тое самае з маляваннем. Люблю шмат стыляў іншых ілюстратараў і мастакоў, але гэта мне не пасуе, не маё. Я пачынаю маляваць, і калі ты малюеш і павінен недзе ў галаве трымаць, што не так, для гэтага стылю патрэбна вось так. Не тваё гэта, не чапай. І атрымліваецца, калі мы матэматычна перарысавалі кубачак у сваім стылі, гэта ўсё яшчэ не мастацтва, чагосьці не хапае, напэўна. Гэта можа быць і мастацтва. Можа быць? Не ведаю, з якой мэтай ён перамалёўваў гэты кубак. Што там было? Мажліва, для яго гэта не мастацтва, а так, проста нейкае практыкаванне. А потым прыйдзеш ты і убачыш гэты кубачак. І для цябе гэта будзе мастацтва. Бо, напрыклад, ты заўважыш нешта, што так чапане, што будзе вось менавіта нейкім эмацыйным штурхам для цябе. То есть нейкі арт-аб'ект, ён складаецца з мастака, з малюнка і з эмоцыі? Ці штосьці там яшчэ ёсць? Мастак зрабіў, уклаў нешта, ці ён хацеў, каб гэта было мастацтва, ці проста зрабіў, неважна, і адышоў. А далей гэта ўжо, выбачце, але не яго праца. Так, я думаю, гэта будзе добрае практыкаванне філасофскае, каб мы зараз кожны па коле адказалі, як яны ўспрымаюць тэрмін мастацтва, таму што ён насамрэч жа не вельмі адназначны, ён вельмі суб'ектыўны. Мне падаецца, прикольна будзе паслухаць, такая картка 52, толькі там напісана, што ты лічыш мастацтвам. Я заўсёды лічыла, што мастацтва жыве за конт людзей, якія карыстаюцца гэтым неяк эмацыйна. І што калі кагосьці кранула, тады гэта мастацтва. Такі кансюмерскі падыход. Так, кансюмерскі падыход у мяне. Так, Маша, для цябе? Давай для цябе спачатку. Окей. Я калі шчыра крыху пад уплывам, таму што калі я чытаў увядзенне ў гісторыю мастацтваў, там была спасылка на прикольную выкладчыцу мексіканскага універсітэта, і я вырашыў паглядзець яе лекцыю, і мне неяк срэзаніравала яе апределенне. Яно быццам яна сказала сваімі словамі то, як я гэта адчуваў.
яна сказала прыкольную тэму, што яна лічыць мастацтвам, што гэта дыялог, і калі ты бачыш працу, у цябе будуецца дыялог, то як бы вось для цябе гэта мастацтва. Ну тут яшчэ пытанне, як зразумець, насколькі гэта добра для цябе мастацтва, і не казаць нам все, што гэта не мастацтва, гэта фігня. Вось яна говорила, такі тейк давала, што як бы вось просто у тебя не пабудаваўся дыялог ці што-нибудь такое. Ну і ввогуле гэта была кніга Гомбрича, это гішпанскі выкладчык. Я указал, што ввогуле ўсё мастацтва і не існуе мастацтва з вялікай літары М, там было вельмі шмат пра гэта. Не, ну давай так, мастацтва з вялікай літары М існуе, але, на жаль, не ў нашы часы, мне здаецца, ну, зараз не, бо спачатку ўсё толькі зараджалася, развівалася, і гэтыя розныя стылі, розныя тэмы, гэта ўсё было такім вялікім крокам, настолькі вялікім, што яно ўплывала на ўсё. Ну, былі нават мастацтва ўплывала на эканоміку вялікіх краін, просто таму, што толькі ў гэтай краіне расце вось такая расліна, з якой можна зрабіць вось такі колер, якім карыстаюцца толькі нейкія выдатныя асобы і мастакі, якія малююць гэтых выдатных асоб. Ну так, я згаджуся, я тут просто пусціў шмат дэталяў. Па-першае, кніга, яна для болей такой абывацельскай аўдыторыі, і ён шмат казаў пра мастацтва з вялікай літары М, менавіта, каб крыху змяніць позірк людзей на мастацтва, таму што ёсць людзі, якія лічуць, што вось калі ўсё в суперрэалізме, са всеми рэфлексамі, блікамі, вось гэта мастацтва, а ўсё астатняе, вось гэта вось квадрацікі, і гэта ўсё астатняе, што моя дачка таксама намалюе, гэта не мастацтва. І вось ён гэта мастацтвам з вялікай літары М называў. Фільм «Барбі», які зрабіў крызу ружового колера, гэта мастацтва з вялікай літары. Ну, калі параўноўваем з маімі прыкладамі з гісторыі, то не. Гэта мастацтва, але яно не паўплывае настолькі, каб на ўвесь свет, каб нешта так значна змяніць. Зміцер яшчэ не адказаў. Ну, вы амаль ужо ўсё сказалі, што я хацеў сказаць спачатку. Па мне гэта некалькі поінтаў. Першае, мастацтва не можа зрабіць кожны. Калі гэта можа зрабіць кожны, гэта не мастацтва, гэта нешта звычайнае. Мастацтва так мае ўплыў, я таксама хацеў гэта сказаць, у нашай рэальнасці, то бок ты можаш не зразумець яго, яно будзе не адклікацца ў цябе, але нават у такім выпадку здаецца, што вельмі папулярныя нейкія інтэрнэт-мемы таксама мастацтва, таму што яны адклікаюцца ў нашай рэальнасці. А вось трэцяе, мне падаецца, гэта нешта, я не ведаю, як гэта сфармуляваць, калі аўтар закладаў нейкую ідэю, ці калі ён яе не закладаў, і яна з'явілася з цягам часу, но вось тут вельмі такое размытае, таму што тут можна тады казаць, што любая дзіч, которую вытварыць нехта, это таксама будзе з нейкай мэтай, і там будзе нейкі сэнс у гэтым. Таму тут вот я разумею гэта ў галаве, але не ведаю, як сказаць гэты поінт, таму няхай будзе як сказаў. Глядзі, пра мемы, так, гэта сапраўды нашае сучаснае мастацтва. І нават ёсць такі цікавы хлопец Артур Чех, калі не памыляюся, у яго есть вялікая лекцыя «Мемы как главное искусство 21 века». Гэта тое новае, што з'явілася ў нашым сталетці. Ну, маю на ўвазе ў нашым жыцці. І што таксама выклікае пачуцці нейкія, выклікае нейкі дыялог. І вось гэта яно, таксама. Вось я таксама хацела дадаць, дзякуй, Маша, што мемы гэта ж па определению, гэта ж культурная адзінка інфармацыі. Там ёсць слова культура. Я просто хацеў дадаць, пакуль гэта яшчэ актуальна, што мне падаецца ў сваіх определениях мы просто подзяліліся на две групы, і мне падаецца, воколе філасофіі выдзяляюць 3, калі я не памыляюся, што мастацтва ідзе па апределенні ў адной групы ад
мастака, і ён апределяе, што такое мастацтва для яго, і ці з'яўляецца гэта твор мастацтвам. Ёсць іншая група, калі мастацтва як бы вызначаецца людзьмі, якія спажываюць гэта мастацтва. Ты якраз у школе пачала з гэтага тэйка. І мне падаецца, трэцяя ёсць група, што мастацтва не існуе, і чацвёртае, што ўсё ёсць мастацтва. Ну, ось, як кожная філасофская плыня, яны вось там прыкладна вось па гэтых квадрантах разыходзяцца. Я зараз яшчэ успомніў, калі вы казалі пра працу мемы как современное искусство, забыл. Вось. А я памятаю, што мабыць, гадоў 10 таму, мабыць, менш, я недзе бачыў, што былі у сеціве скрыны з нейкай дыпломнай працы хлопца, які рабіў іх па мемам. Я знайшоў гэту працу, і гэта быў хлопец з БДУ. Я нават знайшоў яго ўКантакце, напісаў яму, але ён мне нічога не адклікнуўся. Я напісаў, што слухай, вельмі цікава, хачу пачытаць твой дыплом, скінь, калі ён існуе недзе. Не, я знайшоў толькі яго дыпломную працу у сеціве пару скрыноў, і ўсё, я хацеў поўную прачытаць. Так можа ён толькі мемамі перапісваецца, таму не адказаў. І Алесь казаў пра 4 групы людзей, хто як ставіцца да мастацтва. І на мой погляд, першая і другая, так, у маім жыцці, толькі ў маім жыцці. Гэта адно і тое. Гэта якраз як чалавек узаемадзейнічае з нейкім творам. І для мяне менавіта няма розніцы, гэта аўтар і яго твор, альбо гэта твор і нейкі глядач. Галоўнае, каб там быў той самы дыялог, каб выклікаліся пачуцці. І мастацтва ці не, гэта таксама вырашаць асобна людзям. Бо, напрыклад, мы ўдваіх пойдзем на выставу Літэкспа, якая зараз будзе Арт-Вільнюс, і што? Ну, мяне, звычайна, гэта выстава ніяк не чапае, хаця кожны год там новыя мастакі, новыя краіны, але з усёй выставы, так, адсотка 2, напрыклад, мяне чапае. А астатнія ніяк. Не тое, што я кажу, што гэта маё дзіцё таксама так намалявала б. Не. Але мяне не чапае. Таму для мяне гэта, твор, але, ніяк. Але гэта не робіць яго не мастацтвам. Для некага іншага. Напрыклад, для цябе ты такі, кайф, альбо ты стварыў нешта, і для цябе гэта так важна, там нейкі твой экспірыенс цяжкі, альбо не цяжкі, альбо, наадварот, вельмі нейкі шчаслівы. Я гляджу, мяне не чапае, таму што гэта не пра мяне. З літаратурай, з песнямі, ўсё таксама. Мастацтва ці не, на мой погляд, гэта ёсць вось гэтая катэгорыя кіно, літаратура, музыка, як то? Выяўленчае мастацтва? Памяць. І зараз, магчыма, скульптура, архітэктура, можа далей з'явіцца і мемы, як асобная нейкая супылка, але не. Хіба яно будзе проста галіной выяўленчага мастацтва. Старэчы, ты казала пра тое, што цябе не чапае, гэта нейкім чынам не захапляе. Мне таму спадабалася апределенне праз дыялог, і калі шчыра ты затронула такі нерв, таму што я заўважыў за гэтыя годы жыцця ў Відні, у меня неяк не будуецца дыялог з літоўскімі мастакамі, быццам яны сапраўды на іншай мове. Я, напрыклад, хадзіў на выставу, дзе былі 3 жанчыны з Балтыі, латвійка, эстонка і літоўка. І вся была выстава прысвечана пазіцыі жанчыны ў мастацтве і так далей. І з усіх прац мне спадабаліся эстонцы і латвійкі, але не літоўкі. Вось нейкім чынам мне не выбудоўваўся дыялог. Канешне, магчыма, што проста настолькі ў цябе не трапляе, што і не робіцца дыялог. Магчыма, ты бачыў не тыя стылі, не тыя галіны. Можа, нешта зусім графічнае і сучаснае, і дыджыталам, магчыма, табе патрэбен. Хто яго ведае?
у мяне доўгі час не трапляла беларуская літаратура, таму што ўсё, што я ведала, гэта страдаць. Гэта ўсё праз боль, гэта ўсе пакуты, не ведаю, што там яшчэ. Я такая, чаму так? Але потым выпадкова на прыпынку пазнаёмілася з дзяўчынай і далей я была ў таварыстве беларускай мовы. І там у наш маленькі горад прывозілі розных літаратараў сучасных, і была сустрэча з Владимиром Орловым, і я такая, ось так можа быць? Цікава. Таксама беларуская, а вось гэта чапляе, бо то просто было міма і было нудна. А гэта ў той час мне так, кул, гэта маё. Так, Владимир Орлов вельмі топ, мы его запросім наступным гостем до нашего подкаста. Хай ён распаве вам пра сваю бабцю. Гэта любоў. Ты з ім знаёма асабіста? Ну, так, там была сустрэча. Так, яшчэ раз, горад маленькі. У межах маленькага гораду маленькае таварыства беларускай мовы. І нават калі яны рабілі нейкія сустрэчы, то відавочна, што не ўсе здольныя прыйсці ў гэты час. Таму нас прыходзіла яшчэ менш. І ў нейкай маленечкай бібліятэцы мы там сядзелі, і прыходзіў нейкі пісьменнік, і так, канешне, потым падыходзіш, размаўляеш там, што як. У мяне з ім толькі фотаздыму. Мне сорамна, але ў мяне фотаздумкі і аўтографы толькі саладухі. Вось гэта цікава. А саладуха гэта мастацтва ці не? Ёсць дыалог. Ведаеш, я лічу, што так, што мастацтва. Нешта ў гэтым ёсць. Але гэта такое спрачлівае мастацтва. Яно блізка да мемаў. Як гэта адбылося? Мы, па-першае, у мяне была аўтарская выстава у нейкім палацы культуры, і ён там быў з канцэртам, і таму на ўваходзе гэтая выстава ён паглядзеў і напісаў водгук. Ось, гэта першае, а другое фотаздымак, бо мы ездзілі, я ездзіла шмат хічхайкінг. Аўтастоп. Так, аўтастопам. І на... Аўтаспын. Ездзіла аўтаспынам. І адзін раз хлопцы нейкія такі, так, окей, мы едзем, але зараз трэба прыпыніцца, там вады набыць, яшчэ нешта. А мы з сябрамі засталіся ў машыне. Яны ажно бягуць назад да машыны, такія, там, усе, выходзьце, будзем фоткацца. Што там, куды? Ну, окей. Выйшлі, там саладуха. Нафоткаліся. Просто лес, гэта кафе пры дарозе, і саладуха у белым льне. Такі бліскучы. І посмешка таксама белая, бліскучая. І такі, давай фоткацца з усімі. А ты з якого гораду? Нарадзілася ў Лідзе і, трохі прыжыла ў Новаполцку. Так, а чый квас найлепшы, лідскі ці аліварыі? Паважаныя слухачы, зараз мяне выганяць, але ніякі. Піва. Што наконт піва? Гінес. От, добры выбор. Гэта адзіны выбор. Паліткарэктна. Пра згушчонку пытаць не будзем. Глубокая. До рэчы, я ніколі не ведала пра мемы глубокая рагачоцка, пакуль у Менск не пераехала. У нас Кобраня была толькі адна глыбокая. Вось. Я іншую не ела. Слухачы, для вас вельмі дзіўны эксклюзіў. Я да сіх пор не разумею, у чым розніца паміж глыбокскай і рагачоўскай. Для мяне яны аднолькавыя. Дык наваляем жа яму ў каментарах. Амінь. Увогуле мы вельмі шмат размаўлялі пра розныя стылі мастацтва, пра яго гісторыю, але мы не паразмаўлялі пра нашу зорачку падкаста. Так, Маша, я хацеў тебя спытаць.
Ввогуле, а як ты апішаш свой стыль, якім ты зараз працуеш? Вось так. Слухай, у такога стыля няма нейкага назвы няма нейкай. Гэта нешта такое смешнае, дзіцячае, даволі простае. У мяне стылізацыя даволі блізка даволі блізка выглядае да розных мультфільмаў, але да такіх старых, 2D-шных. Старых. Вось. Што яшчэ? Тут проста па тэхнічных нейкіх умовах. Напрыклад, у мяне няма лайну, амаль што няма лайну, але ёсць фактуры. Я працую са светам. І з чым я не працую? Не ведаю, з чым. З імітацыяй матэрыялу, напрыклад. А ты можаш апісаць сваю працу на дадзены момант? Ты працуеш ілюстратаркай, і што гэта за праца? У сэнсе тэхнічна, па пунктах, што я раблю? Да цябе прыходзіць кліент, вось такі працэс. Окей, ты прыйшла як кліент. Напрыклад, знайшла мяне ў Інстаграме. І вось ты пішаш: «Добрый дзень, хочу замовіць у вас малюнак. Што для гэтага трэба?» Тады я буду адказваць, што, па-першае, трэба зразумець, што менавіта вам патрэбна. Калі вы не ведаеце, што, то, можа, вы ведаеце для чаго. Таму што некаторыя, напрыклад, хацяць падарунак для, не ведаю, дзяўчыны. Ці штосьці для майго маленькага брэнду. Таму што мне проста падабаецца вось што-то такое, нешта такое, і я хачу. Але што хачу, не ведаю. Окей, тады для падарунка магу параіць тое. А для свайго брэнду тое. Што я магу як прадукцыю прапанаваць. А далей ужо абмяркоўваем ідэі, што я з гэтымі ідэямі магу зрабіць. Раблю такі палка-палка агуречак сёння было з невялічкім тэкставым допісам. Вось. І калі гэта падыходзіць, тады ўжо пераходзім да аплаты і працы. Але я так раблю толькі ў тым выпадку, у сэнсе, што я раблю, ўжо пачынаю рабіць нейкую працу, нешта прапаноўваць, і гэты палка-палка агуречак толькі ў тым выпадку, калі я сапраўды разумею, што чалавек падыходзіць, што ён будзе са мной супрацоўнічаць. Бо калі вось гэта «Сколько стоит?» мы з вами не спрацуемся, выбачце. Ці калі прыходзіце такія мне патрэбна у стылю Дыснею тое. Таксама не, бо не мая праца, відавочна, што чалавек не бачыў, што там у профілі робіцца. Ці калі нехта хоча фотарэалістычны партрэт. Таксама не, вы ж бачылі, што там ёсць. Ён ніколі не будзе фотарэалістычна. Вось. Таму неяк так. А калі ўжо ёсць аплата, і ўжо пачынаем такую афіцыйную працу, тады ўсё даволі проста, незалежна ад таго, што гэта будзе. Гэта заўсёды нейкія патрабаванні, ідэі, і тэхнічныя, і нейкія эмацыйныя, напрыклад, ад замоўніка. Not bad. Ад замоўніка. Замоўцы ввогуле. Замоўцы? Амаль што. Што там патрэбна, што патрэбна, каб гэты малюнак выклікаў, альбо для чаго яму гэты малюнак, якія тэхнічныя патрабаванні ў тыпаграфіі. Потым ужо малюю 3-4 такіх больш-менш адэкватных эскіза, каб было зразумела, што там, а не толькі палка-палка агуречак, там трохі вось гэта валасы, вось гэта твар. Замоўца кажа, што яму падабаецца, што не.
далей рухаемся, нешта, нейкія праўкі, што там яшчэ. Потым падбор колеру, потым такі прыгожы, чысты лайн, каб замоўца бачыў ужо менавіта, як яно будзе. Ну і далей ўсё, фінал. А вось твая праца, гэта таксама мастацтва? Ці ты робіш дзеля мастацтва штосьці асобна? Не ведаю, няма дакладнага адпаведзі. Господи. Няма дакладнага адказу, бо гэта ад выпадку да выпадку залежыць. Хтосьці замаўляе паштоўку для сваёй сям'і на раство, напрыклад. І для іх гэта будзе нейкае мастацтва, таму што там ёсць іх эмоцыя. Але для мяне гэта не заўсёды будзе мастацтвам. То есть тое, што я туды укладаю, гэта не заўсёды. Ад часу да часу гэта проста тэхнічна я намалявала. Добра, але выканала працу. Але іногда часам. Але часам так здараецца, што для мяне гэта ўжо нешта больш такое блізкае да сэрца, нешта такое роднае. Я малюю, я ажно адчуваю, што там і як. А для замоўцы гэта проста так. Усё, у працу аддалі. Ой, як у тым меме хлопец. Вось і я. Як так? Я так. Але гэта таксама зразумела. Я сваё уклала, ўсё. Гэта ўсё ж такі праца. За яе атрымала грошы і пайшла далей. Сваё, калі я малюю, не для замоўцаў, гэта таксама не заўсёды мастацтва, для мяне нават. А для астатніх не ведаю. Вось ты пабачыш нейкі мой малюнак і скажаш, выклікае ён нейкія пачуцці ці не. Ты, дарэчы, шмат казала про то, што ў цябе замаўляюць, а ты можаш зрабіць нейкую ратацыю ад самого папулярнага до, напрыклад, самого там найменш папулярнага по тыпу замову? Так, астатні час найбольш папулярныя гэта паштоўкі і, напэўна, стыкер-пакі. Тыя, што папяровыя, як налепкі. А што вось было такое, можа, рэдкае, ці адзін раз заказвалі ў цябе? Метафарычныя карты. Што гэта такое? Гэта нейкі набор малюнкаў, якія не маюць самі па сабе ніякага эмацыйнага адцення. Яны не плюс і не мінус. Гэта ўсё залежыць ад таго, што ты там пабачыш. Ёсць знакамітыя працы, напрыклад, дзяўчына і нейкі вялікі мужчына перад ёй стаіць, але невядома, ці то дзяўчына, як маньячела, пардоньце, з нейкім там тапаром за спіной, ці то мужчына, хіба згвалтуе, ці што. І гэта залежыць ад таго, што ты там бачыш. Ты там бачыш нейкую пагрозу, альбо моц, альбо ты бачыш проста, што гэта мужчына і дзяўчынка, і ўсё. І вось яны заўсёды такія 50-50. Гэта набор малюнкаў, яны розныя, яны ёсць не абавязкова, што гэта не як карты таро, што ёсць адзіны вобраз, і яго ўсе трактуюць, малююць па-свойму. Не. Яны розныя. Але гэта ўсё трохі больш сур'ёзная варыяцыя гэтага. Настольная гульня ёсць такая. Dixit, Imaginarium, так. Я адразу, вось гэта асацыяцыя была адразу, як ты пачала казаць пра гэта. Так. Вось і ты разумееш, што там на тых картках в Imaginarium, в Dixit, яны ўсе таксама неадназначныя. Вось, проста праз гэтай метафарычнай карты некаторыя псіхатэрапеўты, некаторыя коучы працуюць з кліентамі, каб дастаць тое, што не ўсе, што час ад часу мозг блакуе, каб чалавек зразумеў, што ён зараз адчувае.
Слухай, а ты сюжэты на гэтых картках сама выдумляла, ці было нейкае ТЗ, што вось трэба там 50 картак, вось 50 сюжэтаў? Было тэхнічнае заданне і было апісана, што менавіта трэба. Ну таму што так лепей, чым ты сама выдумляла, гэта было вельмі цяжка. Ну, глядзі, у мяне няма адукацыі, ні коуча, ні псіхатэрапеўта, нікога. Я гэта не магу рабіць сама. Я магу прапанаваць, але трэба нейкая кансультацыя, супервізія, таму не. Ну так, зразумела, а яшчэ ж было б вельмі цяжка вытрымаць вось гэты нейтральны тон кожнай карткі, таму што ў цябе ў самой былі б нейкія асацыяцыі, ты б сама іх некуды, мне падаецца, то есть, ухіляла бы больш у пазітыўны ці ў негатыўны кантэкст. Канешне, так. А я так разумею, ты робіш digital арт? Ну, на замоў так. Я шмат малюю традыцыйнымі матэрыяламі, але гэта маё хобі. І я ўжо адзін раз была ў тым стане, калі я так люблю маляваць, якое добрае хобі. А потым бага, гэта твая праца. І ў цябе зноў няма хобі, ты ніяк не пераключаешся з працы на нешта іншае. Проста няма. Ты проста заўсёды працуеш. Таму зараз я такая не. Малюю традыцыйнымі матэрыяламі толькі для сябе. Гэта вось маё, каб адпачыць, каб неяк адвесці душу. У Маша нельга замовіць, атрымліваецца нічога традыцыйнымі матэрыяламі. Просто нічога. Ну, пакуль што насамрэч нічога нельга замовіць, бо я ў траўні зламала руку, і з таго часу ёсць адзін вялікі праект, над якім я працую, і я проста фізічна не магу ўзяць зараз яшчэ нешта. Таму спачатку скончу гэты. Далі ўжо ёсць чарга на каляды, таксама на паштоўку. І далі пакуль што нічога. Бо я не беру нічога. Ввогуле, хацела яшчэ пра замовы спытаць. Ёсць нейкая улюбленая самая замова, вось, которая тебе заказалі, такая, вось гэта быў праект, кожнаму расказвала. Я іх амаль усіх люблю, так. Ці, можа, нейкі вось найбольш паўплываў на цябе? Ага, так, такія пытанні пайшлі. Ну, вось глядзі, напрыклад, метафарычныя карты. Так паўплывалі, што, па-першае, я зразумела, што калі гэта хаця б трошкі не мой стыль, то нельга браць такія замаўленні, бо мне было дрэнна. І гэта вялікі праект, там было пад 100, напэўна, малюнкаў. І гэта вельмі цяжка, і ты не ты. Кожны дзень ты працуеш над гэтым, і ты нават ты ведаеш, што ты не пакладзеш гэта ў партфоліо, ты не можаш гэтага добра паказваць в мережах, як бабка казала, у інсце, у акаунце, таму што гэта не тое, на што я хачу, каб новы замоўца прыйшоў. І што ў выніку я проста працую ў стол, ніхто гэтага не бачыць. Ну так, гэта грошы, але... Слухай, я вось вельмі не хацеў ужо зараз пераходзіць да гэтай тэмы, і спадзяюся, мы яшчэ трошкі пакуль аставім яе на потом, але ж вот мне зараз выглядае так, што вось гэтыя метафарычныя карткі і сюжэты, якія на іх ёсць, гэта ідэальныя рэчы, каб штучны інтэлект іх рабіў, ці не? Не. Штучны інтэлект добра выконвае ролю рэферэнсаў, каб ты проста трохі падэканоміў час свой. Ты не ведаеш, што будзе лепей, такая кампазіцыя ці такі колер ці такі. Як там лепей іх паставіць, як будзе цікавей. І проста, калі ты хочаш трохі часу сабе заставіць, пакінуць, то гэта робіць штучны інтэлект. А так, не, цалкам гэта павінна быць асобная прафесія, асобны чалавек, які доўгі час сидзіць, неяк трэніруе гэты штучны інтэлект, каб ён выдаваў вось, хаця б 80 з 100 з таго, што ты хочаш.
У мяне быў прыклад. Я доўгі час размаўляла з чатам GPT, што мне патрэбна, як гэта будзе выглядаць, вось табе рэферэнсы, вось там па стылю, па ўсім. І хацела, каб ён мне намаляваў... Гэта быў такі тэст. Хацела, каб ён мне намаляваў майго персанажу з ДНД. А гэта маленечкая дзяўчынка, друід, якая, калі ёй страшна, свае валасы пераварочвае наперад і завязваць як бараду. У выніку гэта проста дзіцяці з барадой нейкая, якое вылезла едзе з-пад дрэва з ніякім фонам. Ну, нічога там няма такога, каб чапляла ну, хаця б трошкі, хаця б нейкія эмоцыі. Гэта проста смех, таму што, ну не, гэта вельмі плохо. То есть ты не баішся штучнага інтэлекту? Так, гэта цікавае пытанне. Абмяркоўвалі недаўна з сябрамі. Я лічу, што гэта як індустрыяльная рэвалюцыя была некалі. І все такі, ўсё, не будзе працы. Але час ідзе, і праца ёсць. І працы шмат. Проста у той момант частка згубіла працу, але другой частцы стала значна лягчэй працаваць, а трэцяя частка з'явілася новая, якая павінна сачыць за тым, як працуе гэтая машына. Тое самае тут, я лічу, зноўку, не ведаю, як там будзе, але штучны інтэлект, з ім трэба працаваць, яго трэба наладоўваць, за ім трэба сачыць, таму што, чалавечы фактар ёсць чалавечы фактар. Тое, што можа зрабіць чалавек, усё ж такі не можа зрабіць штучны інтэлект. І наадварот. І, так, некаторыя, напэўна, страцяць сваю працу, але, па-першае, яны могуць трошкі давучыцца і ўжо будуць на другім узроўні, калі ніякі штучны інтэлект ім не пагроза. Па-другое, яны могуць не давучвацца, а перавучыцца і менавіта кіраваць гэтым штучным інтэлектам. Гэта таксама вялікая галіна такая, што там патрэбны будуць людзі. Я не хвалююся. Я не геніальны мастак нейкі такі, што усе прыходзяць, каб нешта замовіць, набыць, і потым праз 100 год яно будзе каштаваць мільёны. Не. Да мяне, калі прыходзяць нейкія замоўцы, яны альбо шукаюць выканаўца, проста тэхнічна выканаўцы, рукі, якія могуць гэта зрабіць. Альбо яны такі, мне так падабаецца, і вы так падабаецеся, і зрабіце мне што-небудзь. І, да штучнага інтэлекту можна звяртацца як да рук. Тэхнічны інструмент. Зрабіць вось гэта. І таксама ты не будзеш звяртацца да інтэлекту, ты будзеш звяртацца, каб гэта было менавіта тое, што ты хочаш, да чалавека, які наладуе гэта штучны інтэлект. І ў выніку чалавек з штучным інтэлекту зробіць тое, што патрэбна. А вось это, мне так падабаецеся, вы штучны інтэлект, вашы эмоцыі, тое, як вы тут жывеце сваё жыццё, не. Таму я не хвалююся, у мяне будзе праца. А вось да цябе прыйшоў замоўца, расказаў сваё ТЗ. І як ты пачынаеш працаваць? Ці павінна ў цябе быць натхненне для працы? Далёка не заўсёды ёсць ТЗ. Напрыклад, вось самае свежае. Ты как насчет поработать со мной над новой новогодней открыткой? Дзе тут ТЗ? Няма. Але я ведаю, што ёсць нейкае жаданне, і таму я магу ўжо пачаць задаваць пытанні і разам нешта ўжо рабіць, каб было ТЗ. І яно не заўсёды патрэбна, але гэта так, вынікі доўгай працы з адным і тым жа чалавекам. Калі не, то патрэбна. Вось мы паглядзелі на гэтае ТЗ. Не заўсёды атрымліваецца так, што ТЗ супадае з тым, што сапраўды можна зрабіць. На маленечкай паштоўцы 10/15 нельга так зрабіць 2 людзей і 9 катоў, каб усіх было
ва ўвесь узрост бачна, добра, і яшчэ там дадаць нейкую тэму і надпіс там з днём нараджэння, напрыклад. Не заўсёды. Таму час ад часу я такая, ТЗ добрае, ёсць пару правак да вашых ТЗ. Што я магу прапанаваць і чаму гэта добра ці не добра? У маёй працы ёсць розныя этапы і не заўсёды патрэбна нешта такое музы ці што. Не. І вось у гэтым, напэўна, і будзе адрозненне, ва што я укладаюся як у мастацтва, ва што я ведаю, як гэта зрабіць добра, тэхнічна добра. Яно будзе сапраўды хорошай працай. А што не? І таму няма гэтай музы, няма вдахновення. І добра, пайшла, прааналізавала, што ёсць, з чым працуем, што магу зрабіць, што было раней там у гэтага чалавека, што яму патрэбна. І вось. Слухай, насамрэч для мяне гэта гучыць так дзіўна, таму што вось мне так было адчуванне, што творчыя людзі, яны вельмі часта сутыкаюцца з праблемай белага ліста і адсутнасці гэтай музы. Але зараз ты гэта кажаш, я разумею, што вось у мяне не самая творчая праца сядзець пісаць код, але я вельмі часта сутыкаюся з гэтымі праблемамі, і белы ліст, і тое, што я ведаю, што рабіць, але неяк яно не робіцца, мозг так не працуе і нічога не адбываецца. І вось гэта дзіўна. Глядзі, у мяне таксама такое бывае. Але ёсць дэдлайны. І я разумею, напрыклад, зноўку, тэхнічна, колькі гадзін мне патрэбна, калі ўсё добра, ідэальна, колькі гадзін мне патрэбна, каб гэта зрабіць. Але я беру некалькі дзён, час ад часу тыдзень альбо 2, залежыць ад таго, што там зрабіць. І калі яно не ідзе, то я ў гэты дзень менавіта гэта не раблю, бо я ведаю, што ў мяне яшчэ не дэдлайн. Але праца яна на той працы, што там было пра часопісы, так? Вось, нешта паглядзець новае, схадзіць, падыхаць паветрам, нешта павывучаць, перабраць свае нейкія рэферэнсы, проста нейкія фотаздымкі, бо на іх шмат сюжэтаў, шмат поз, якія мне могуць быць карысны. Дзякуй. Карысны зараз. Вось. І тады я проста, не ідзе, не малюю. Я паляжу на канапе, нешта падумаю, нешта папішу. Плюс у мой працоўны дзень таксама там ёсць розныя этапы, што я раблю. І аккаунт у інсце гэта таксама моя праца. Не ідзе маляванне, окей, значыць, сёння я больш папрацую ў інсце. Адкажу на нейкія пытанні, нешта зраблю з дакументацыяй. А потым такая, не, ўсё. Далей нельга адкладаць, мы сёння малюем. І яно, звычайна, калі я не прымушаю сябе ў той жа момант маляваць, ўсё, мы павінны, то яно і прыходзе. Не заўсёды гэта такое, што ўсё, я знаю, што там будзе. Вось калі ў мяне такі стан, то звычайна нічога не атрымліваецца. Бо хочацца адразу результат, а патрэбен яшчэ гэты шлях да результату. Я такая, не ідзе, не магу, я хачу адразу ўсё гатовае, я ведаю, як там будзе. Вось, і не хватае цярплівасці, каб гэта зрабіць. А так, спакойны стан, такі, добра, пайшла, работаю, як любая праца. Я не ведаю, а у дзіцячым садочку выхавальніцы, як яны працуюць? Заўсёды з нейкім імкненнем? Не. Мне падаецца, гэта цяжкая праца, як, я не ведаю, у шахце працаваць у дзецкім садочку. Напэўна, але я ведаю дакладна, што ёсць такія людзі, якія кожнага ранку, кожнай раніцай устаюць і такі, сёння пайду да сваіх дзетак у садочак. Там прывядуць, напрыклад, не ведаю, Даніла, а ён там павінен быў святкаваць дзень народзінаў, будзе расказваць іншым дзецям, і яны так гэта любяць. І гэта заўсёды нейкае такое
Я бачыла там у інтэрнэце такі майстар-клас. Сёння буду ў садочку і з дзецьмі зробім. І гэта там, напрыклад, не ведаю, як з... как это цэнзурна? Як з нечага зрабіць штось. Вось. І атрымаецца, што там усім падабаецца. І яны гэта робяць проста таму што вось ёсць такое імкненне. А ў іншыя дні такі, гэта праца, гэта дзеці, я павінна прыйсці, папрацаваць, штосьці зрабіць, там прыбраць, прыглядзець і ўсё. Вось і з маляваннем. І з тваёй працы таксама. Ёсць нейкія таскі, якія ты такі, цікавая таска. Хачу зрабіць. Я не буду адказваць на гэта пытанне. Окей, у мяне муж таксама піша код. І я ведаю, што некаторыя працоўныя задачы гэта так, як гэта, дадае нават нейкай эмоцыі, бо я яшчэ не ведаю, як гэта зрабіць, бо гэта нешта новае, але мне так цікава, што я пайду вывучу, папрактыкуюсь, нешта яшчэ зраблю і зраблю гэта. А некаторыя такая ж самая, напрыклад, але ён у іншым стане. І гэта таксама будзе такое, якое цікавае вакно, а там у суседзяў коцік. Нешта яшчэ. Мне здаецца, што гэта ў любой прафесіі ёсць. Так, я зараз бачыла ў тваім інстаграме, што ты працуеш разам з Сергеем Календай і ты ілюструеш яго кніжку. Ты можаш расказаць штосьці пра гэтую працу? Так, магу. Бо гэта вельмі добрае супрацоўніцтва, і аўтар дазваляе мне распавядаць пра ўсё, акрамя зместу. Так, гэта ўжо другая яго дзіцячая кніжка, якую я ілюструю. Гэта кнігі пра яго сына. І мне падабаецца, што як быццам я малюю іх сям'ю, але ў той жа час гэта ўсё роўна нейкія героі. І я магу адыходзіць у нейкія такія вобразы, якія не супадаюць з тым, што ёсць у жыцці. Нешта дадаваць больш камічнага, больш такого прышпільнага. І ўвогуле цікавая гісторыя знаёмства з Сергеем, таму што я тады толькі пераехала ў Вільнюс. Да, я памятаю. Я была ўпэўнена, што тут ёсць суполка урбан-скетчераў. Гэта такія людзі, якія ходзяць па горадзе і нешта там малююць самі сабе. І гэта такое вялікі сусветны рух, якога тут няма. Я не знайшла нічога, нават па тегах. Па тегах быў нейкі дзядзька, які 2 разы быў у Вільні, нешта памаляваў, сам сабе тегі паставіў і з'ехаў. І таму такая, што рабіць? Напішу у сваім інстаграме, можа нехта ведае нейкіх мясцовых мастакоў, ілюстратараў, і ўвогуле неяк дапаможа мне з новымі замаўленнямі і з новымі кліентамі. І тут піша мне мой сябра з Беларусі, Алесь Контра. Ёсць такая, таксама суполка, так-так. Яны малююць муралы. Мы некалі разам з ім аднаўлялі замак у Любчы. Вау! Так. Ён такі, вось, гэта мой сябра, і кідае лінк на Сергея. Ён піша кнігі, акрамя астатняга, і час ад часу сам нешта ілюструе. І зараз ён піша нейкую дзіцячую кнігу, можа, табе будзе цікава. Я такая, думаю, трэба будзе падсабрацца і напісаць. Пакуль я там нешта думала, Сергей напісаў сам. Такі, вось, мне Алесь пісаў, тое, я зараз пішу такую кнігу, мне патрэбен ілюстратар, як там што. І вось мы пачалі працаваць, і першую кнігу зрабілі.
і польскае у Польшчы ёсць выдавецтва Гутенберг, яго выдала. Яе ўжо выдала гэтую кнігу. І зараз другая ўжо таксама адпраўляецца ў друк. Вось. Я абажаю з ім працаваць. Просто да, рабі. І там праўкі толькі ой, Томас, напрыклад, звычайна носіць таксама па-польску, носіць розныя шкарпэткі. Таму будзе крута, калі яны таксама будуць розныя. Такая, окей. Там у гэтым сезоне ён любіць дыназаўру. Я думаю, кул, значыць, будуць дыназаўры. І ўсё астатняе, як я там прапаноўваю, мы разам нешта абгрунтоўваем і робім. Вось. Таму такая любоў з гэтым замаўленнем. Вось ты пачынала як расказаць, што ты хацела знайсці суполку скетчераў. Я так разумею, ты не знайшла, і ты вось як адказны чалавек вырашыла іх зрабіць. Суполку урбан-скетчераў. Гэта важна, бо скетчеры ёсць, і яны ёсць розныя, і можна не быць у суполцы. А урбан-скетчеры гэта менавіта такі рух, і ён пайшоў, калі не памыляюся, з Амерыкі. І зараз ёсць шмат дзе. Да, таму я і спадзявалася, што ён тут таксама ёсць, бо у Беларусі ён быў у Мінску. Гэта, менавіта так я пра іх і дазналася. Што я зноўку шукала сабе суполку ілюстратараў, а нехта параіў такі, там збіраюцца, малююць нешта, вось. І далі мне ссылку на мінскіх урбан-скетчераў. І вось я тады да іх пайшла, хадзіла, мне так падабалася ўсё. Прыехала ў Вільню, няма. І, шчыра кажучы, не збіралася я нічога рабіць. Таму што я пераехала і ўсё новае. Мне трэба зразумець не толькі, як тут падаткі плаціць і памяшканне здаваць, а яшчэ і, напрыклад, не ведаю, якое малако зараз пакупаць. Ўсё новае. І яшчэ нешта ствараць у мяне проста не было моцы. Але та дзяўчына, пра якую я трохі раней распавядала, што я знайшла, але яна таксама толькі зараз ужо мясцовая. Яна такая, вось, хачу зрабіць абмен раслінамі. Она ілюстратар, на хвілінку. Хачу зрабіць абмен раслінамі і розныя там майстар-класы, яшчэ нешта. І вось там памаляваць яшчэ. Я думаю, окей, але ты робіш абмен раслінамі, хто туды прыйдзе маляваць? Трэба, каб была нейкая аўдыторыя, якая ў гэтым зацікаўлена. Она такая, так. Я кажу, а хто ў цябе ўжо ёсць у Інстаграме? З Расіі. Адкуль я? Там з Беларусі трохі. Мясцовых няма, і тых, хто пераехаў, таксама не шмат. Я такая, атрымліваецца, што трэба ствараць нейкую суполку. А так, як я хацела, не яна, то як быццам бы і трэба неяк пашустрэй гэта зрабіць, каб паспець перад яе мерапрыемствам. Вось, я была вымушана такім чынам зрабіць гэтую суполку. І на той момант я яшчэ двух дзяўчын з Беларусі, яны таксама з сумежных сфер, трохі месцамі малююць. З імі сустракалася, і такі, так, трэба рабіць, так, мы падтрымаем, мы прыйдзем. Яны мне дапамагалі наладоўваць гэтую рэкламу ад Фейсбука, яшчэ нешта. І мы зрабілі першую сустрэчу. Вось, мы зрабілі першую сустрэчу, і там было, шмат людзей. Так, менш, чым 20, але для Вільнюса гэта дастаткова. Я такая, ладненька, прыйшлі, добра, паспрабуем, і я стала рабіць кожны тыдзень, недзе там у суботу ці ў нядзелю, такое вось скетч-спатканне. Гэта ўсё бескаштоўна. Просто на нейкіх маіх валевых
Я абіраю месца і раблю анонс, і ўсе прыходзяць, хто хоча маляваць. Ніхто нікога не вучыць, не навучае. Але калі ў цябе ёсць пытанне, ты не ведаеш, як гэта зрабіць, ты заўсёды можаш спытаць, і амаль заўсёды табе падкажуць нешта. Кожны малюе сваімі матэрыяламі, у кожнага свой стаж. Нехта ніколі раней не маляваў, прыходзіў так паспрабаваць. А чаму б не, калі не плаціш за гэта? Вось. І вось мерапрыемства, пра якое мы казалі, гэта наш другі дзень народжання. Другі год ужо трэці пайшоў. Вось, суполка ёсць. Таго часу, як я зламала руку, у нас ёсць яшчэ 2 адміністратары. Гэта Насця і Лена. Вось, мы робім зараз. Зараз мы робім разам. Усё. Зараз мы робім гэта разам. На жаль, Лена таксама зламала руку. Вось, у нас такая суполка, так. У нас усё такое спакойнае, вольнае і круто, калі людзі прыходзяць ад пачатку да канца і малююць, і ў канцы мы звычайна робім агульны здымак і здымак нашых скетчаў, але гэта не абавязкова. Я заўсёды кажу, што не абавязкова прыходзіць да пачатку, не абавязкова быць да канца, таму і не абавязкова фоткацца, гэта ўсё хто як хоча. Ёсць толькі адзін момант, мы звычайна размаўляем па-руску, таму што гэта наша агульная мова. І гэта проста удобна. Зручна. Гэта проста зручна. І у нас бываюць і літоўцы. Хто ведае літоўскі, так, размаўляюць па-літоўску, але не ўсе мы ведаем на такім узроўні, таму тады ангельская мова. Я не ведаю, як так склалася, бо ў нас няма ніякіх правіл, акрамя аднаго, паважаць адзін аднаго, і ўсё. Але людзі адчуваюць сябе неяк у ахове. Ніхто нічога ім не зробіць. І нават калі нехта там спрабуе дакалупацца, то гэта не спрацуе проста. Таму што ёсць суполка. Ты там не адзін. Калі некаму некамфортна, то гэта бачна, і мы гэта спыняем. Але такое было, напэўна, адзін раз. Нехта з іншай краіны прыехаў і такі, так, вось, давайце вы мне тут патлумачыце ўсё. Не спрацавала, і ўсё. Не было нічога сапсавана, ніхто ні з кім не перасварыўся, ўсё добра. І так атрымліваецца, што ты прыходзіш і ты ведаеш, што табе ніхто нічога не зробіць, калі ты проста паскардзішся, што там з табой здараецца. Ці калі ты такі, я стаміўся ўжо з гэтай содрай. І можа нават нехта такі, а вось мне там раілі там рабіць то-то і тое. Канешне, калі табе патрэбен гэты парада. Калі табе патрэбна гэта парада. Вось. Такое таксама ёсць. Я так даведалася і пра тое, як мне в манавы МІ там нешта зрабіць, і пра содру, і пра розныя крамы. Я выкарыстоўваю так. Гэта ўсё з-за майго эгоізму. Мне патрэбна. Я, калі што, раблю гэта не для суполкі. Я гэта раблю для сябе, каб мне было утульна, каб мне было цікава, каб гэта былі нейкія прыгожыя месцы, каб мне было з кім стасавацца. З-за таго, што я клапачуся сябе, атрымліваецца, што мне ж патрэбна з кім стасавацца, і я раблю такім чынам і ім таксама добра. Вось такі я эгоіст. Так, быццам такая групавая, як это называецца, групавая тэрапія. Бяспечная атмасфера. Так. А вось увогуле мы размаўлялі пра крытыку. Мне стало цікава, а як ты да яе ставішся? Ці ёсць яна ў цябе ўвогуле? Так, ёсць. Слухай, я даволі
зноўку украінская. Адкрыта вяду свой Інстаграм. І таму, калі ў мяне нешта не атрымліваецца, я таксама аб гэтым распавядаю, такая, вось зрабіла, нешта мне не падабаецца, як тут што, буду яшчэ думаць. І ўсё. І вось на гэта, даволі часта нешта прылятае, ой, тут гэта не тое, вось так зрабі. Я не пытала. Гэта была сторыс аб тым, што ў мяне атрымліваецца, мне не падабаецца, я буду далей над гэтым працаваць. І такія парады я не люблю, шчыра кажучы. І яшчэ залежыць ад таго, хто і як гэта піша. Таму што інагда гэта час ад часу гэта даволі канструктыўна. І проста чалавек такі, я бачу, тут ёсць вось такая памылка, я ўсё ж такі табе напішу. Мне не падабаецца, таму што я не пытала аб гэтым, але окей, я такое прымаю і разглядаю. А калі пачынаецца, ой, такога не існуе, там мне здаецца то не, выбачце. Я не пытала вас аб гэтым, і я так і пішу, што я там не пыталася парады. Дзякую, але не. Але я таксама ў сваім Інстаграме раблю такое, што калі я сапраўды не ведаю, што там, і я адчуваю, што я не магу з гэтым неяк зладаваць, то я такая, так, шчыра кажучы, што тут не тое. І вось гэта акенце для адказаў. І тады слухаю. Але да таго, як я гэта зраблю ў Інсце, у мяне ёсць некалькі сябровак, якія таксама малююць. Я, гэта вось comedy buddy, illustration buddy. Я пішу ім і такая, так, гэта неяк коса, неяк не тое, там нібыта тое зламана, нібыта зараз там нешта яшчэ. І яны такі, так, мне здаецца, тут тое. То бок я прашу парады, прашу крытыкі, і сама таксама даволі часта у гэтай ролі, у ролі таго, хто дае крытыку. А акрамя Сергея, з якімі ты яшчэ працавала знакамітасцямі? Так, я не ведаю, наколькі гэта знакамітасць. Ёсць у, здаецца, Казахстане. Адзіля Сулейменова. Яна дзіцячы псіхолог і яшчэ пісьменнік і яшчэ нехта. На жаль, не памятаю, даўно было. Вось з ёй таксама рабілі кніжку пра эмацыйны інтэлект. І знакамітасці. Не ведаю, насамрэч, я не вельмі люблю працаваць з некім вялікім. Маё гэта вось нешта лакальнае, такое, што зрабіла, і чалавек аднёс да хаты. Не ў выдавецтва, а да хаты. І такі, гэта для мяне на замаўленне зроблена, менавіта для мяне малявалі. Вось гэта тое, што такое, як гэта прыемна. І потым глядзіш там праз, не ведаю, 5 год нейкія сторыс, і там бачна, што на сцяне вісіць мой малюнак, і я так... Вельмі міла. Так. А яшчэ некаторыя для сваіх дзяцей замаўляюць тэлеграм-стыкеры. Гэта так круто! Адна дзяўчына замаўляла... Одна жанчына для свайго падлетка замаўляла тэлеграм-стыкеры на дзень народзінаў там з Гаррі Потарам і з іх жывёламі. І яна карысталася доўга, некалькі гадоў яна ім карысталася. А ў тым годзе была другая жанчына, яе дачка вельмі любіць свайго каня, але конь у Беларусі, а дзяўчына ў Польшчы. І для таго, каб неяк быць разам, яна замовіла гэты стыкер-пак для тэлеграму, дзе амаль на кожным стыкеры яны побач. І гэта, канешне, то яшчэ квест, таму што у каня здаравенная галава і побач маленечкая галава дзіцяці. Нічого, нормально, все добра. Я зараз таксама бачу, што яны карыстаюцца. Вось, разумееце, і гэта
нігде больш не будзе. Толькі ў іх 2 тэлефонах. І ўсё. Але для мяне гэта ўсё такое... Ну, гэта ж так круто, яны будуць адсылаць адзін аднаму. А гэта я стварыла маімі рукамі. Вы проста не бачыце гэтыя стікеры, і яны вельмі прыгожыя. Замаўляйце стікеры ў Машы. Выбачце, вядомыя, з кім я працавала. Я ж з Марк Фармель працавала. Ты маўчала! Ну, выбачце, калі ласка, гэта было даўно, я ўжо не памятаю. Я там працавала з імі ніяк... Гэта не была калабарацыя. То бок не я як мастак, і яны як фірма, і разам там нешта маё малюем, а я просто працавала на іх. Таму там ёсць некалькі калекцый, была вельмі крутая навагодняя, і яна нават у мяне ёсць у партфоліо. Шкада, яны там зусім іншыя колеры вырашылі ўвогуле браць, бо павінна было быць на яскрава-ружовым фоне Йети. Гэта такая фотобомба была б для ўсіх фэмілі-лукаў. Ну просто таму, што незвычайныя не тыя колеры, і тыя, хто захацелі б неяк выдзеліцца, яны дакладна набывалі. Была прыгожая калекцыя з гарбатамі, але гарбаты не чорная зелёная, а там з Чырвоная зелёная. Не. Там былі такія з травамі, з ягадамі, і вось мы малявалі з рэцэптамі, як там што зрабіць. Типа такое. Вот. І яшчэ была калекцыя з касметыкай, з бялізнай, але там ужо зусім не маё. Вось. І яшчэ ёсць адзін праект. Тут, раз уж я ўжо на Беханце. Ён нігдзе яго няма. Гэта наш з сяброўкай канцэпт мабільнай гульні Kitty City. Про тое, што ты як чалавек там ходзіш па мапе, сустракаешся з рознымі катамі, і каты у залежнасці ад таго, якога ката ты сустрэнеш, ты альбо збярэш то, што патрэбна, альбо ён наадварот адбярэ ў цябе тое, што патрэбна. І мы малявалі там мапу, тут ёсць вялікае відэа, сімулятар, як мы там гуляемся. Я малявала, она рабіла анімацыю. Гэта гучыць як гульня года. Яна, так, але ніхто не захацеў. Вельмі проста, нічога там няма, але мне так падабаецца, і каты такія дурныя. Там ёсць такі кот, якога на галаве вудка, качка, гумовая качка, жоўтая. Вось такое я вельмі люблю рабіць. Нешта дурное. Нешта вось, каб яно засталося недзе у хаце ў некага. Апошняе ад мяне пытанне. Давай. За колькі грошаў ты б намалявала фуры? У маім стылю? Няма праблемаў. Чаму мне? Не ведаю. Гэта павінна быць мне цікава. Цікава яно можа быць мне з пункту гледжання грошай. Цікава яно можа мне быць з пункту гледжання сэнсу, што там, для чаго, з пункту гледжання партфоліо, ці гэтай пасады. Ладно, мне падаецца, это будзе добрым апошнім пытаннем. Яно вельмі класічнае і такое прытарнае, но вельмі хочацца задаць яго. Ввогуле, вось, кем ты себе бачыш будучыні, якія гэта працы? Можа, нейкая праца мары? Гэта пытанне было пару дзён таму ў маім інстаграме. Гэта быў я. Нет, гэта быў не ты. Я ж бачу, хто задае пытанне. Мой фейкавы аккаунт. Я ўжо доўгі час мару аб тым, што мне будзе 80 год, і ў мяне будзе свой бар. Менавіта 80 год і бар. Не 60, не 50, а вот недзе там. І бар недзе каля акіяну ці мора. І я там буду владальніцай і барменам. Час ад часу. Вось. Такое. Не ілюстрацыя. Не ілюстрацыя.
Я не ведаю, што будзе далей. Ты сам чуў, сколькі прафесій ужо было. Ілюстрацыя таксама была выпадковай. Спачатку гэта быў графічны дызайн, і потым здарылася ілюстрацыя. Але ў ілюстрацыі я неяк затрымалася ўжо на 7 год, на 6 з паловай. Ну, гэта шмат. Для мяне гэта вельмі незвыклае нешта. Таму я не ведаю, што будзе далей. А твой адказ насамрэч вельмі разумны, таму што я вось зараз так палічыў, што займацца чымсьці адным усё жыццё, і калі тебе будзе 80 год займацца тым же самым, і разумець, што недзе канец ужо бліжэй і бліжэй з кожным днём, гэта ж вельмі сумна. Неяк цікавей пражыць жыццё, займаючыся нечым любімым, а потым змяніць гэты вектар на нешта другое, каб паспрабаваць яшчэ штосьці ў жыцці. Важна слухаць сябе. Калі табе гэта не надакучыць, і ты ўсё яшчэ гэта любіш і хочаш гэтым займацца, для чаго змяняць. У мяне быў сябра сантэхнік, які так расказваў пра тое, што ён робіць, што я такая, ніхера сабе, як гэта можна любіць, як гэта цікава. Потым я зараз падпісана на аднаго рэдактара, і яна яшчэ не крапаліст, то бок яна ходзі па цментажах. Як то? Могілкі? Так, па могілках трохі там нешта дапамагае рабіць, і яшчэ робіць там экскурсіі па могілках розных цікавых людзей. І яны не заўсёды такія, што такі, гэта нехта супервядомы. Не, гэта проста нехта цікавы. І яна гэта ўсё зноўку так расказвае, што такая, можа, і я таксама хачу. І, гэта не стандарт твоей прафесіі, скажем так. Але гэта так цікава. Таму, хто ведае, можа, таксама ты сустрэнеш выпадкова каго-небудзь і ўразішся так, што вырашыш змяніць працу. А можа, не. Можа, крыза пройдзе і ўсё. Так, дзякую вялікі, Маша, што прыйшла да нас. Это, мне падаецца, была вельмі карысная сёння сустрэча. Пра мастацтва паразмаўлялі. Паразмаўлялі, што такое мастацтва, пра розныя эпохі. Мне падаецца, было вельмі цікава. І я скажу цікавы факт слухачам, што запіс падкасту можа быць апасным для вашага здароўя. Калі ласка, калі падчас падкаста п'еце гарбатку, няхай яна не будзе кіпнем. Няхай яна трохі пастыне. Дзякуй вялікі за праслухоўванне. З вами быў падкаст «Беларускі куток». З вами былі Зміцер, Алесь, Воля і Маша. Дзякуй, што паклікалі. Дзякуй, што прыйшла. Пакуль-пакуль. Ту-ту-ту, ту-ту-ту.